лаўка запасных у Лукашэнкі, кадравая лаўка не вельмі вялікая. Гэта самае грознае папярэджанне. Галоўнае кадравае прызначэнне – гэта новы кіраўнік адміністрацыі прэзідэнта. Гэта пасада была вакантная некалькі месяцаў, калі яе займаў і сышоў на іншую працу Ігор Сергіенка. І вось Лукашенко доўга выбіраў, доўга шукаў чалавека, бо гэты чалавек павінен фактычна узначаліць і эфектыўна правесці прэзідэнцкую кампанію Александра Лукашенка падчас прэзідэнцкіх выбараў 2025 года. А Лукашенко надае гэтай кампаніі вельмі вялікае значэнне, бо мінулую кампанію прэзідэнцкую, як вядома, улады правалілі з трэскам і грохатам. Ну, а вось цяпер, навучыўшыся на памылках той мінулай прэзідэнцкай кампаніі, Лукашенко хацеў бы не паўтараць памылкі. І вось доўга шукаў гэтага чалавека і нарэшце прызначыў. Гэта Дмітрый Круты. Ён дасюль займаў пасаду кіраўніка амбасады Беларусі ў Расіі. Гэта вельмі важная пасада у беларускай іерархіі. Звычайна на пасаду амбасадара ў Маскву Лукашенко накіроўваў ці то намесніка кіраўніка ўрада, ці то намесніка кіраўніка адміністрацыі. І больш за тое, Лукашенко неяк сказаў, што беларуская амбасада ў Расіі – это, па сутнасці, другі ўрад Беларусі. І, можа, нават больш важны ўрад, чым той ўрад, які ўзначальвае фармальна Роман Галоўченка. Бо залежнасць ад Расіі велізарная цяпер і ў гандлі, і ў энергетыцы, і ў лагістыцы. І палітычная вага Дмітрая Крутога расла. Ягоныя заявы, ягоная пазіцыя па больш шчыльнай інтэграцыі Беларусі з Расіяй была заўважная. І тое, што менавіта ён стаў кіраўніком адміністрацыі, гэта важна. І гэта важна тое, што Круты, вялікі энтузіаст беларуска-расійскай інтэграцыі. Ён мае добрыя сувязі з расійскай элітай, з крэмлёўскай элітай цяперашняй. І я думаю, Лукашенко, прызначаючы яго, улічваў гэты фактар, бо падтрымка Расіі падчас прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі, яна для яго вельмі важная, і таму шукаў чалавека, які мог бы гэту падтрымку забяспечыць. Такім чалавекам і стаў Дмітрый Круты. Другая знакавая падзея ў кадравых прызначэннях – гэта новы міністр замежных спраў. Цяперашні міністр замежных спраў Сергей Алейнік, які займаў гэтую пасаду недоўгі час пасля Владзіміра Макея, чамусьці не спадабаўся Александру Лукашэнку. Хаця, здавалася б, ён выконваў тую функцыю павароту замежнай палітыкі Беларусі з захаду, з Еўропы на ўсход, на Расію, на Кітай і ўвогуле на глобальны поўдзень. Вось, но тым не менш, новым міністрам стаў Максім Рыжанкоў. Чалавек, які працаваў пэўны час і на дыпламатычных пасадах, і намеснікам кіраўніка адміністрацыі. Чалавек такіх поглядаў, скажам так, сярэдніх, не заўважны ў некім радыкалізме, і ў адносінах да палітычных апанентаў, і ў адносінах да захаду. Міністр замежных спраў – гэта чалавек, які не павінен ні з кім сварыцца, а налажваць адносіны нават з палітычнымі апанентамі. Таму гэтыя прызначэнні больш-менш зразумелыя. Незразумела вяртанне на пасаду намесніка кіраўніка адміністрацыі Наталлі Пяткевіч, якая ўжо займала гэтую пасаду, потым страціла бо страціла давер Лукашенка, праваліла прэзідэнцкія выбары
2010 году, і цяпер яе вяртаюць. Ну, можна меркаваць, што менавіта яна будзе займацца ідэалогіяй, інфармацыйнай палітыкай. Яна менавіта гэтым займалася і ў той час, калі працавала ў адміністрацыі прэзідэнта. Ну, але то, што яе вяртаюць, гэта кажа, што лаўка запасных у Лукашэнкі, кадравая лаўка, не вельмі вялікая. Падаецца, што ў беларуска-расійскіх адносінах будуюцца такія некія інстытуцыянальныя сувязі паміж ведомствамі. Гэта ўжо нейкі рытуал, рэгулярна сустракаюцца міністры замежных спраў, міністры абароны, кіраўнікі сілавых ведомстваў. Пачынаецца форум рэгіёнаў Беларусі і Расіі ў Віцебскай вобласці. Прыязджае Валентина Матвіенка, кіраўніца Савета Федэрацыі Расіі. Это таксама той самы рытуал. Ну, але вось гэты рытуал трэба падтрымліваць, як, дарэчы, і перыядычныя рытуальныя сустрэчы паміж Александром Лукашенко і Владимиром Путиным. Вось в рамках гэтага рытуала і прыязджаў Сергей Лаўроў. А адзінае цікавае хіба што з ягонага знаходжання ў Мінску, это тое, што ён абмяркоўваў з міністрам, тагачасным міністрам замежных спраў Беларусі Сергеем Алейнікам пытанне пра канфлікт з Польшай на мяжы. І менавіта пасля перамоваў з Лаўровым Алейнік заявіў, што Беларусь гатова да дыялогу з Польшай для таго, каб вырашыць гэты канфлікт. І гэта вельмі цікава, вельмі важна, бо это паказвае, што Расія як бы з'яўляецца ў пэўным сэнсе ўдзельніцай гэтага канфлікту. Што гэты канфлікт, гэта атака на суседзяў з дапамогай мігрантаў адбываецца, ну, скажем так, пры падтрымцы Расіі. Тым больш, што гэтыя мігранты таксама прыязджаюць сюды ў Беларусь з Расіі, з расійскімі візамі ў асноўным. Але тут цікава іншы паварот. Значыць, прэзідэнт Польшы Анджэй Дуда падчас візіта ў Кітай, падчас перамоваў з старшынёй КНР Сі Цзіньпінам падняў пытанне і даволі працягла абмяркоўваў вось гэтую сітуацыю на беларуска-польскай мяжы. Пасля гэтага з'явілася, скажем так, заява МЗС Китая, што Кітай хацеў бы спадзявацца, што бакі не будуць ісці па шляху эскалацыі, а пачнуць некія дыялогі, кансультацыі па ўрэгуляванню гэтага канфлікта. Бо гэты канфлікт наўпрост тычыцца Кітая, бо Варшава пагражае закрыць апошні пераход, праз які адбываецца транзіт грузаў. І гэта пэўны удар па Кітаю, па кітайскаму транзіту, які ідзе таксама праз тэрыторыю Беларусі і Польшы ў Еўропу. І гэтая заява даволі важная. То бок, я б звярнуў увагу, што не варта тут асабліва глядзець на тое, што як бы заклік МЗС Китая тычыцца абодвух бакоў. Тут трэба мець на ўвазе менавіта асаблівасці кітайскай дыпламатыі. Па-першае, Кітай спрабуе не ўмешвацца ва ўнутраныя справы іншых краін. Па-другое, Кітай прытрымліваецца прынцыпаў усходняй дыпламатыі, дзе фактычна не кажуць слова «не». А калі усходняя дыпламатыя хоча ўхіліцца ад вырашэння некага пытання, она проста ўхіляецца, не кажа ні так, ні не. Вось. І тое, што цяпер Кітай заявіў, ну, гэта гучыць як некі крык, як вокрык на адрас Беларусі, у тым ліку. Бо мы проста прывыклі тут да істарычнай скандальнай дыпламатыі Расіі, якую увасабляе Марія Захарова, дырэктар дэпартамента інфармацыі і друку МЗС Расіі, якая выступае з такімі абразлівымі заявамі. Гэта ёсць пэўны комплекс замежнай палітыкі Беларусі. Такая вялікая дзяржава, як Кітай, такім комплексам не хварэе. І калі
китайская МЗС кажа, што Кітай здзіўлены паводзінамі некай дзяржавы, то гэта самае грознае папярэджанне. І тое, што цяпер Кітай кажа, што ён спадзяецца, што абодва бакі не будуць ісці па шляху эскалацыі, гэта вельмі пагрозлівая заява з улікам усіх асаблівасцей кітайскай дыпламатыі.